Добры дзень, нарэшце раніца, і мы, Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі, пачынаем яе з вами. І гэта нядзеля, 14 верасня. А у пятніцу ў Менску абралі міс Беларусь 2025. Ёю стала студэнтка Наваполацкага музычнага каледжу Алена Кучарук. У адным з дэфіле канкурсанткі выходзілі на сцэну ў касцюмах з цытатамі Лукашэнкі на грудзях. Ну вось, як вам такія перлы? «Жанчыны — наша самая эфектыўная дыпламатычная зброя». А што яшчэ? «Шчасце жанчын — гэта самая вялікая каштоўнасць». І больш мне падабаецца за ўсё: «Прызванне жанчын — упрыгожваць свет». Згодна? Хацелася б пакінуць гэта без каментароў, але нагадаю, што ў нашай краіне вялікая колькасць жанчын знаходзіцца за кратамі. І гэта першая, але не апошняя абсурдная навіна нашага сённяшняга эфіру, і вось што мы для вас падрыхтавалі. Агент, але не 007. Прасочым за ўсімі сюжэтнымі лініямі беларуска-польскага шпіёнскага дэтэктыву. Часам не да законаў. Прыгадаем самыя абсурдныя прычыны затрымання беларусаў, а пасля абмяркуем іх наступства з госцей нашай студыі. Хто яна, беларуская прадстаўніца Інтэрбачання? Пазнаёміўся з жыццём і творчасцю спявачкі. А ці вы сочыце за рыхтаваннем да Інтэрбачання, да Еўрабачання, да Еўрабачання ўжо не, але вось зараз вось гэты жарцікі у нашым чаце, калі ласка, не трэба, бо Інтэрбачанне мае вялікую гісторыю, і гэта калісьці быў конкурс польскай песні, там калісьці ўсё было нармалёва, а зараз Блытаеш са славянскім базарам. Не, не блытаю, я ўсё пагугліла. А зараз як ёсць Інтэрбачанне. Ці вы назіраеце за тым, як рыхтавалася нашая, ну, нашая, вашая беларуская прадстаўніца і, мабыць, за беларускай музыкай увогуле, і вось гэты беларускі шоу-біз, як вы яго называеце? Ці ведаеце вы што-небудзь пра тое, што там адбываецца? Пішыце ў каментарах і падабайкі стаўце, падабайкі, падабайкі. Таксама хотелось бы услышать про новыя імёны у індустрыі, у беларускім шоу-бізе. Мабыць, ёсць нехта. Індустрыя. Пачуць жадаем. Пакідаць каментары можна на YouTube-канале Белсат Лайф і на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку і Аднакласніках. А у Інстаграме таксама пішыце, але памятайце пра сваю бяспеку. А пра якую бяспеку мы можам казаць зараз, калі спецслужбы Чэхіі, Румыніі і Венгрыі на гэтым тыдні заявілі аб выкрыцці сеткі шпіёнаў у краінах Еўразвязу, за якой стаяў Менск? Наш карэспандэнт разблытваў агентурную сетку. Ключавой асобай у гісторыі выкрыцця беларускай сеткі шпіёнаў аказаўся грамадзянін Малдовы Александру Балан. Да 2019 года ён займаў пасаду намесніка кіраўніка службы інфармацыі і бяспекі Малдовы. Затрыманы высокі чыноўнік быў у Румыніі. Паводле следства, за апошні год Балан прынамсі двойчы сустракаўся ў суседняй Венгрыі з супрацоўнікамі беларускага КДБ. Імаверна, адзін з іх — фармальна працаўнік беларускай амбасады ў Празе Мікалай Дукшта. Чэхія ўжо абвясціла яго персонай нон-грата, і ён меўся вярнуцца ў Беларусь. Пытанне, якія інтарэсы нашай краіны маглі быць у гэтым рэгіёне. Паводле экспертаў, адказ можа хавацца ў падзеях апошні год. Пасля расійскай агрэсіі супраць Украіны з краінаў Еўразвязу былі высланыя больш за 850 грамадзянаў Расіі, якія падазраваліся ў агентурнай дзейнасці. Подорваны серьезно возможности Российской Федерации за рубежом, и, возможно, они укрепляют свои отношения оперативные с союзными спецслужбами, прежде всего с КГБ в Беларуси, и пользуются их услугами точно так же, как в советское время существовало сотрудничество между КГБ Советского Союза, а также Штази в ГДР. Але на гэтым не канец гісторыі. Да следства калегаў з Чэхіі далучыліся спецслужбы Польшчы. Паводле мясцовых медыяў, тыя ж супрацоўнікі КДБ кантактавалі з грамадзянінам Беларусі, які пражываў у Беластоку і працаваў таксістам. Як сцвярджае Рэформ Ньюс, гаворка вядзецца пра чальца паспалітага рушэння, нарадзінца Горадні Уладзіслава Надзейка. Ён быў арыштаваны на 3 месяцы, пакуль ідзе следства. Сеть прекратила свою работу. Она, по крайней мере, сейчас нейтрализована. Понятно, что идет глубинная работа по выявлению людей, которые сотрудничали с этим дипломатом белорусским, сотрудничали с вот этим бывшим зам директора. в спецслужбы Республики Молдовы. То есть они были как резидентами, кто у них был на связи. Найти, выявить, ликвидировать, перевербовать, возможно. Беларускім жа службам займацца выведкай можа стаць яшчэ цяжэй. Міністэрства замежных справаў Чэхіі звярнулася ў Брусэль з ініцыятывай абмежаваць перасоўванне па краінах Еўразвязу для беларускіх і расійскіх грамадзянаў з дыпламатычнымі пашпартамі. Што адбываецца і што нам з гэтым рабіць, спытаем у прадстаўніка Белпол Уладзіміра Жыгара. Вітаем. Уладзімір, добрай раніцы. Доброе утро. А Беларусь супраць Польшчы, Літвы, Еўразвязу цалкам паводзіць сабе як з ворагам. Менавіта як з ворагам. І асабліва мне гэта ўсё нагадвае сітуацыю ў Еўропе у 38, 39 годзе прошлага стагоддзя. Гэта ж логіка вайны увогуле. Вось паводзіны Беларусі ў дачыненні да Еўропы і еўрапейскіх краін — гэта логіка вайны, падрыхтоўкі да вайны. І Всё верно. чаму гэта ўсё адбываецца? Чаму Потому гэта беларускія ўлады робяць? Потому что они готовятся к этому. И они воспринимают европейский мир как своего врага, с которым они не могут существовать вместе, они не могут с ним как-то нормально кооперироваться. Они воспринимают это как врага, то есть всю Западную Европу, условно, НАТО, и поэтому действуют именно так. Але ж падставаў ніякіх не было для таго, каб разглядаць іх як ворагаў. Это слишком разный мир. Это европейские страны поддерживают демократические изменения в Беларуси. И это, безусловно, очень сильно нервирует такие режимы, как в Минске, как в Москве. И поэтому они воспринимают, что демократические силы, как своих персональных врагов. Неважно, если мы говорим там про Россию или про Беларусь. И в целом западный мир как своих врагов, с которым нужно бороться теми методами, которые для них известны. Но нам всем понятно, какие методами они могут бороться. А ці можам мы вось так па кроках разабраць, напрыклад, звязаныя затрыманне вось польскага грамадзяніна ў Беларусі і таксама звязана ли гэта з высыланнем беларускага дыпламата з Польшы? Ці, напрыклад, я не ведаю, ці звязана гэта затрыманне польскага грамадзяніна ў Беларусі, і вось тады адказная мера — гэта калі закрываюць мяжу? Вось. Ну, в принципе, это вещи, которые находятся недалеко друг от друга. Если мы говорим, например, про задержание в Беларуси гражданина Польши, то как это все могло произойти? Это могло произойти достаточно банально. То есть человека, который Западной Европы, который не понимает реалий Беларуси, ему что-то сказали, он не понимает всего этого контекста, и его фактически использовали. Формально есть состав преступления. Формально. Но то, что его фактически подвели к этому, сделали все условия для того, чтобы он совершил это преступление, по-настоящему так нельзя. Но это по-настоящему. Если мы говорим про Беларусь и про те реалии, которые есть, там это все очень сильно, скажем так, скрыто. И кто ж добьется, кто узнает эту правду? А вось, што гэта такое? Яго падвялі да гэтага, і натуральна гэта было не так. То бок ён мог працаваць на выведку, ці гэта беларускія спецслужбы зрабілі так, каб кейс выглядаў Ну, именно больш да, именно упэўнена? Так. То есть человек просто условно приезжает в Беларусь, и тут начинают к нему, скажем так, подходить, предлагать, что вот информация там, ну, может быть, она не стоящая, но ты возьми там, посмотри, может быть, мало ли кому-то это пригодится. Ведь у нас ситуация в Беларуси, ты сам понимаешь, какая. Человек не понимает контекст, он не понимает, что фактически здесь уже им играют. И да, это с точки зрения вот картинки, которую показывает пропаганда, это выглядит как совершение такого преступления, но это фактически очередная карта в руках системы, которой можно торговать. Не так, я думаю, буквально там меньше месяца осталось до приезда представителя Ватикана. Данный поляк имеет отношение к церкви. Почему бы не торгануть, скажем так, человеком уже через Ватикан? І ў адказ на вось гэтае затрыманне Польша што зрабіла? Выслала дыпламата ці закрыла мяжу? Ці мяжа гэта Я скажу, нейкая? что это, в принципе, это можно рассматривать как звенья одной цепи, но которые, опять-таки, логичны. Не только это, а и штурм польской границы со стороны мигранта, который продолжается уже там 3 года. И постоянные провокации, которые происходят со стороны, ну, там, диверсанты, которые забрасываются, людей, которых вербуют в Польше. На совершение каких-то диверсий, то есть и залеты дронов. Мы же говорим не только о том случае, который был последний, до этого тоже были. И поэтому, в принципе, это адекватная реакция государства, которое защищает своих граждан от агрессивных действий страны соседки. Слухай, вось гляджу, польскае выданне «Газета Выбарча» назвала кіраўніка КДБ, беларускага КДБ Івана Церцеля тым самым архітэктарам вось гэтай спецаперацыі, якая зараз разгортваецца паралельна з вучэннямі «Захад». А Церцель таксама паляк. Ну, па паходжанні, там нешта ёсць па Ну да, паходжанні пісалі. Карані ёсць. Ці маеш нейкую інфармацыю аб Церцелі? Я скажу, если говорить сейчас про Тертеля, то даже освобождение политических заключенных и то, что мы слышим от представителей США, что есть список, но только именно сама система выбирает, кого и когда освобождать. Это, в принципе, алгоритмы, которые применяют именно исходя из аналитики КГБ. То есть если раньше, до 2020 года, в основном политика определялась условно Макеем и теми, кто его окружает, то есть это была какая-то система сдержек, противовесов, что, с одной стороны, там День воли могут разогнать, но День вышиванки провести. То есть, ну, такой какой-то был, более-менее сохранялся баланс. То сейчас все действия исходят именно из логики КГБ. И освобождения любого человека в том числе. А вось зараз, калі гэтыя перамовы з амерыканцамі, ну, нібыта ідуць добра, я так разумею, што беларускі рэжым задаволены гэтым, ну, нешта адбываецца, нейкія там сувеніры прывозяць, нейкія абяцанкі даюць. І вось з'явіўся гэты кейс Статкевіча, назовем яго так, калі Статкевіч пераламіў гэтую сітуацыю, у якой, ну, нібыта мы людзей высылаем, дэпартуем, называем гэта, што мы іх далі ім волю, але Статкевіч вось адмаўляецца выязджаць. Ці можам мы зараз, напрыклад, па-першае, ці ведаем зараз нешта пра яго лёс, а другое, ці можам мы зараз, напрыклад, ну, не ведаю, памарыць пра тое, што тады, калі людзі будуць адмаўляцца выязджаць, у них усё будзе нармалёва, іх не будуць сажаць обратно за краты, а вось будуць рабіць выгляд, нібыта яшчэ ёсць такая палёгка ад рэпрэсіяў? Я думаю, это вопрос, который нужно ставить в первую очередь американцам. Если в данном случае людей, граждан Республики Беларусь, с мешками на голове, многих, выкидывают за границу принудительно, забирая у них паспорта, то, наверное, здесь нужно вопрос ставить вообще, есть ли такой пункт именно с точки зрения переговоров официальной американской делегации и системы. Скорее всего, такого пункта просто нет. И если говорить о нахождении Статкевича, то с высокой долей вероятности он находится сейчас где-нибудь условно в американке, и они думают, что делать. Если будет какая-то реакция со стороны Америки, что, ну, мол, господа, мы ведь договаривались, то это может быть одна история. Опять-таки, возможно, никакой реакции не будет, потому что договор был какой? Люди выезжают, человек отказался. Ну, в принципе, все выполнили, в принципе, обязательства, кроме человека, который вообще знать про это не знал. Но он товар. Товар не спрашивает. Вы когда приходите в магазин, вы же не спрашиваете, интересно там какая-то пачка чипсов, она вам или вы ей. Вы просто ее Подходите и покупаете. берете. Мгм. А ці ёсць у нас вось гэтыя, ну, я не ведаю, доказы ці нейкія навіны пра тое, што вось дакладна былі такія ўмовы, што вы, акрамя словаў Лукашэнкі, што вы там забіраеце, калі вы можете іх забраць, што амерыканцы, напрыклад, прыехалі і кажуць: «Добра, мы забіраем», і, ну, што самае, выбачайце, смешнае, і вязем іх у Літву, хай Літва і Еўразвяз разбіраць. У нас ёсць нейкая вось Ну, в принципе, доказы это та перамоваў? информация, которую в том числе имеем мы, Белпол, то есть мы тоже общаемся с нашими американскими партнерами, и здесь реализуется такой сценарий Никарагуа, где было примерно то же самое, где есть только цель 1300, ну, там было меньше, естественно, в нашем случае это 1300, никто не говорит о том, что, вот, например, за последние 2 дня там было примерно плюс 17 политических заключенных, они не входят в эту 1300. И те люди, которые не признаны политическими заключенными, это, скажем так, такой нелегальный товар. И они тоже не входят в эту вот, скажем так, некую квоту. Это тоже большая проблема. Дарэчы, яшчэ пытанне вось пакуль да колькасці. А ці вось вы як прадстаўнік, было прадстаўнік вось гэтых сілавых структураў, вы зараз як эксперт у гэтай сферы, ці трэба зараз, напрыклад, сваякам зняволеных, якія не прызнаны палітзняволенымі, нешта рабіць, каб хутчэй гэта? Я разумею, што гэта толькі праваабаронцы могуць рабіць, але ці трэба зараз вось далучацца да гэтай 1300, 1500, 1600, каб попасть у гэты Безусловно, обмен, так? безусловно. И этот вопрос необходимо ставить перед партнерами, которые ведут эти переговоры. Потому что ведь проблема заключается в том, что, исходя из этих вот там минус 20, плюс 30, и мы можем получить выбранную квоту 1300, и у нас все равно будет 1300 официально признанных, и плюс еще несколько тысяч непризнанных. И люди, которые попадают в Европу, вы же тоже должны понимать, те, которые попадают в Европу без паспортов, граждане Республики Беларусь, с какой-то абсолютно непонятной бумажкой, как им легализовываться? Камеры различных каналов будут выключены, жизнь пойдет своим дальше чередом. Как им легализовываться, когда они придут в какой-нибудь ближайший ужонд и будут говорить о том, что я это я, им скажут: Покажите, покажите эти покажите. Документы. Для этого необходимо менять определенное законодательство определенных стран, где будет особенно большое количество людей, ну, скажем, скапливаться в такой ситуации. Это тоже большая проблема. А сейчас, с учетом, в принципе, той ситуации, которая есть в Европе, с учетом тех угроз, которые исходят от Беларуси, это делать очень тяжело. Это очень тяжело. И режим это прекрасно знает, он анализирует всю эту ситуацию. Потому что о многих вещах, о многих, скажем так, изменениях в отношении к людям, не только с Беларуси, но и тем, кто бежал из Украины, они прекрасно понимают, что они влияют на вот это. То есть к людям начинают относиться хуже. И наша ситуация, она находится все-таки немножечко, может быть, правильно, неправильно, это не мне судить, но она находится немножко так ниже, нежели чем ситуация с украинцами, а там тоже очень есть большие проблемы. И режим это все прекрасно понимает и пользуется этим. А ці ёсць у Белпола, мабыць, у цябе асабіста, нейкія чуткі, калі адбудзецца, ну, скажем так, наступны транш вызвалення палітвязняў? Мы знаем, что он хочет. Мы знаем, что он хочет. И это Вы в нам принципе скажаце, Лукашенко. ці гэта Да. только американцы? А, не. Что Лукашенко хочет? Да, эта цена еще была озвучена, скажем так, в начале года. Калий? Не только. Перамоўны кола перамоваў за Украіну, за мир. Не только. Это позже. Есть определенная позиция, которая необходима сейчас Лукашенко для того, чтобы сделать страну, я бы сказал, своего рода таким буфером, через который можно будет получать определенные товары, делать определенные вещи, в том числе в рамках выполнения гособоронзаказа, и поставлять определенные вещи напрямую, то есть, ну, как через Беларусь в Россию. Это даст возможность заработка определенных средств для того, чтобы находить некий баланс. Потому что любые санкции, любое давление, оно только усложняет схему поставок, оно только удлиняет схему поставок тех или иных товаров, но деньги-то уже полученные от России на производство, например, условно там дронов, либо там каких-нибудь артиллерийских снарядов. Деньги вот. И за них нужно сделать. Но любые санкции, они только удлиняют эту цепочку, и поэтому то количество выполнить невозможно. Ему нужен этот люфт, и он его безумно ищет. То бок, калі простымі словамі, гэта зніміце санкцыі, каб мы маглі вырабляць усё для абароны. Оружие для России сейчас, при этом модернизируя, производя предприятия в Беларуси, которые выйдут на свои производственные мощности к 27-28 году. И это оружие, которое будет производиться в Беларуси, оно не предназначено для Украины, оно предназначено для будущего. Потому что русской армии необходимо перевооружаться. И Беларусь играет очень серьезную, скажем, значительную роль в перевооружении этого. И поэтому я надеюсь, это будет, ну, так максимально скромно, то есть я надеюсь, что благодаря в том числе работе Белпол и тем десяткам, или, наверное, даже сотням брифингов, которые мы проводим в странах Западной Европы, объясняя ситуацию внутри Беларуси, та же самая немецкая разведка, эстонская разведка говорит о том, что 29-30 год — это то время, когда, возможно, действительно новая война. Ну, мы не можам не запытацца пра галоўнае, бо у нас жа шпіёнскія сёння звесткі. Мабыць, вы ведаеце, што з, давайте так, шпіёнамі ці не шпіёнамі, ці закладнікамі Мельнікавай, Котавым і, ну, Карпушона, калі яна, ну, нібыта на сувязі, мабыць, ёсць нейкія звесткі? Нет, честно говоря, нас эта ситуация абсолютно не интересовала. То есть вообще по трем кейсам. Максимум, что там читали, это Facebook. И давайте так говорить, что ситуация с Мельниковой — это, конечно же, большой вопрос. Если бы она была в Беларуси, с моей такой точки зрения, это никакая не информация, ничего. Режим бы ее показал. Адразу. Нет, Адразу бы. Нет, они дали бы немножечко Думали б людям, да, гісторыю там, нейкую. как говорит один мой знакомый, размягчиться, чтобы все это было немножечко так понервничать, а потом бы не показали. Сейчас уже прошло, там, наверное, уже даже более полугода, поэтому здесь скрывать ее смысла большого нет. Если говорить про Котова, человек, в общем-то, взрослый, он прекрасно осознавал, куда он едет. У нас есть такие случаи, когда люди думают, что, ну да, там, условно, поехать в Испанию дороговато, там, а скакану-ка я в Египет на свой страх и риск. Один раз получилось, или там у знакомого получилось, но раз на раз не приходится. Если говорить про Турцию, это такая страна, которая очень тесно связана именно с семьей. Не с даже вообще, в принципе, с Беларусью, а конкретно с семьей. Поэтому человек осознавал, куда он едет, и здесь только вопрос, наверное, его родным, близким и друзьям, которые, ну, я думаю, были осведомлены о том, что он выезжает в Турцию, и почему они не задали вопрос, для чего. А если по кейсу Пал Палыча, это я всегда говорю одно. Если у вас есть доказательства нарушения ваших прав, идите в прокуратуру или полицию. Предоставляйте всю доказательную базу, давайте все объяснения. И после этого, если вам будут задавать вопросы журналисты, отправляйте их в полицию, чтобы там официальные государственные органы давали какую-то там правовую оценку, либо давали какое-то заключение о том, как идет этот процесс. Потому что выйти в Facebook и просто рассказать о том, что там что-то произошло, Это ни у о меня чем. Есть доказательства, но у меня их нет, я буду снимать Я вам не видео. покажу. Да, Они то есть, но я не покажу. Ну, это немного несерьезно. В Беларуси это называется слово на слово, и, как правило, это отказной материал. Зразумела. І караценькі адказ на караценькі вопрос. Ці пачнецца наступ на Польшчу ці Сейчас Літву? нет. Зараз Сейчас нет. нет. Верасень. Провокации, возможно, будут, но сейчас не будут. Они не готовы. Дзякуй. У шпіёнскіх гульнях разбіраліся з прадстаўніком Белпол Уладзімірам Жыгарам. Шчыра кажучы, пасля такой размовы трэба, мне падаецца, перавесці дух неяк і Ну, калі сказалі, што вайны не будзе зараз, тады Не будзе. глядзім нешта Уладзімір сказаў добрае. Так. Нешта добрае, калі ласачка. Эфір. У студзені 2026 года ў Ватыкане пачнецца рэстаўрацыя аднаго з самых вядомых шэдэўраў сусветнага мастацтва — Страшнага суда Мікеланджела. Працы зоймуць некалькі тыдняў, падчас якіх фрэска будзе недаступная для наведнікаў. Як і штогод, пасля свята Хрышчэння Господа мы пачынаем чарговы этап маніторынгу і рэстаўрацыі. Летась мы заўважылі, што Страшны суд вымагае асаблівай увагі. Сікстынская капэла застанецца адкрытай, але гэты шэдэўр часова схаваны ад вачэй наведнікаў дзеля яго ж захавання. Сікстынскую капэлу, на алтарнай сцяне якой намаляваная фрэска Мікеланджела, штогод наведваюць мільёны турыстаў. Гэта робіцца значным выклікам для захавання такіх дэлікатных твораў мастацтва. Каб будучыя пакаленні змаглі на ўласныя вочы пабачыць творы эпохі Адраджэння, у Ватыканскім музеі працуюць ажно 9 рэстаўрацыйных лабараторыяў для жывапісу, металу, мазаікі, керамікі, габелену, тэкстылю і нават этнаграфічных матэрыялаў. На самым вядомым сімвале Японіі, гары Фудзі, завяршыўся летні сезон уздымаў. Тысячы альпіністаў скарысталі апошні дзень, каб падняцца на самую высокую вяршыню краіны. Я паднялася да сёмай станцыі, засталася ў хаціне і адмовілася ад ідэі дасягнуць вяршыні. Але я бачыла ўзыход сонца ў моры аблокаў. Гэта было выдатна. Я паспрабую падняцца на вяршыню зноў. Для змагання з овертурызмам на Фудзі дзеюць свае захады. Гэтак, за дзень гару могуць наведаць толькі 4000 асобаў. Таксама сёлета паднялі кошт пешага ўздыму да 4000 іенаў або 27 долараў у эквіваленце. Нягледзячы на гэта, папулярнасць турыстычнай лакацыі толькі расце. За 3 летнія месяцы гару Фудзі наведалі амаль 150 тысяч альпіністаў, што з папярэдніх звестак больш на некалькі сотняў чалавек у параўнанні з леташнім сезонам. Наста Печанькова, Белсат. Гэта ўсё добра, але што там у Беларусі адбывалася? Так, значит, я прааналізаваў усе сацыяльныя сеткі беларусаў, і трэба сказаць, што цягам апошняга тыдня, асабліва пад канец, тэмаў была проста неверагодная колькасць, і адна з галоўных тэмаў у Беларусі, якія абмяркоўваюць нашыя землякі, гэта вайсковыя вучэнні ў тым ліку. Так вось, адзін з карыстальнікаў тиктоку выклаў відэа напярэдадні старту яшчэ вучэнняў, на якіх вайскоўцы падрыхтоўваліся да правядзення гэтых вучэнняў. І вось я для вас хочу правесці віктарыну. Дам тры варыянты адказу, а вы здагадайцеся, што з гэтага праўда. Як рыхтаваліся вайскоўцы да вучэнняў? Першае: яны кацілі квадратнае і насілі круглае. Раз. Два. Фарбавалі траву ў зялёнае, а дрэвы ў карычневыя. А трэцяе зараз. А трэцяе няхай. Лопатами для снегу разметали пыль на плацу. Ну, Мне падаецца, ўсё разам. Усё разам. Кацярына. Ну, я б казала, што першае, бо гэта ведаеце, Добра. ёсць такое Квадратнае. Iron Man, там носяць такія Добра, давайте круглыя. даведаемся правільны адказ на відэа. Калі ласка, увага на экран. Вось, калі ласка, вам і адказ. Гэта плац аднаго з вайсковых цэнтраў падрыхтоўкі на вашых экранах. Вайскоўцы я не ведаю, я гэта назваў разганяюць пыл Яны нават не мятуць. Нячысцікаў, яны Дроны нячысцікаў адганяюць. разганяюць, Дроны нячысцікаў. Але дроны не лётаюць унізе. Яны разганяюць. А нашыя дроны нізенька-нізенька лётаюць. Але гэта некае дзіўнае практыкаванне, бо лапата лепш, калі ты вось как-то румынская, да? Так вот это пум, румынская цяга павінна быць, бо вот гэта что это? Что это? Або пахала. Чалавек у касцюме Карлсона сёння ў нас ведае, што такое румынская лапата. Якія толькі касцюмы у нас не бываюць. Ідзем далей на захад Беларусі. На наступных кадрах, знятых у Горадні, не адбываецца нічога незвычайнага, просто для тых, хто любіць серыяльчыкі, кароль чарадзей Ангмара, калі я правильно назваў, не? Правадыр з Уладару пярсцёнкаў, хто чытаў, выходзіць з раніцы на працу і спакойненька ідзе па горадзе. Давайте паглядзім на это містыку. Калегі мои дарагія, ці глядзелі вы Уладара пярсцёнкаў? А, вось гэтага я ведаю. Это Вася. Не-не-не, дакладна, ён Я думала, на конях, гэта яны аднарог. такія на конях скокалі. А я думала, гэта з Гарры Поттеру, гэты вось, які там забірае душу а тым твою. жа зараз і Гарры Поттер Гарры і Поттер. Уладар Пярсцёнкаў. пярсцёнка — это розныя. Так. Да ну, Але было і то, і тое. Гэта А вы ведаеце што, няхай нас в каментарах як гэта адно і тое. Яны вось як з Гарры Поттера, гэты персонажы, яны высасваюць маю душу. Вы ведаеце, ўсё добрае і ўсю радасць, Гарры якая Поттер ёсць не ва з мне. пярсцёнак кудысьці там у Мордар. Я Ай, не да могу пабачэння. больш. Спасите, помогите. Добра, і Заберите у шпиона. наконец, хуценька распавядаю вам невялічку гісторыю са сталіцы. Няма там ніякага нічога разумнага. Карацей, маладосць — гэта час кахання, гарачых эмоцый і неабдуманых учынкаў. У Менску хлопец прызнаўся ў каханні да дзяўчыны і зрабіў бязважны такі паступак, які не трэба рабіць. Мы вас, увага, раем такое не рабіць. Але вось я хочу сам цяпер так сысці вось з гэтага кадру. Увага на экран, што было ў Менску, глядзім. Вось прызнаўся ў каханні, і ўсё. І каб тут, сябры, быў такі ж прыгоженькі вадаём, так бы развітаўся б і я з вами. Ну, ведаеш, гэта добры лайфхак, каб вось знікаць ад сілавікоў, якія затрымлівалі беларусаў. Дарэчы, мы падрыхтавалі для вас рэйтынг, вось гэты антырэйтынг вельмі дзіўных затрыманняў беларусаў. Далей вы Тупых. даведаецеся, чаму мы пра гэта падрыхтавалі матэрыял. Пратэсты скончыліся, а арышты не. Больш за 5 гадоў беларусаў затрымліваюць, а пазней судзяць паводле розных, часам даволі абсурдных прычынаў. Гэтак падставаю для абвінавачвання могуць быць няправільныя колеры. Так было ў выпадку жыхаркі Магілёва, якую ў 2023 пакаралі за бел-чырвона-белы манікюр. Падчас ператрусу ў жанчыны сілавікам не спадабалася плітка ў ванным пакоі ў тых жа колерах. За гэта і знойдзены ў кватэры сцяг магілёўка атрымала штраф памерам 100 базавых велічынь. А жыхара Рагачова пакаралі за серабрыста-чырвоныя катафоты на ровары. У выніку штраф памерам 555 беларускіх рублёў. Паляванне на гэтак званыя экстрэмісцкія праявы адбываецца не толькі ў рэальным жыцці. Апошнімі гадамі сілавікі актыўна праглядаюць сацыяльныя сеткі і YouTube. Гэтак аднаго з карыстальнікаў Тындеру з Верхнядзвінску аштрафавалі са здымак з пагоню на тышотцы. А ў Наваполацку мясцовая жыхарка мусіла заплаціць у дзяржаўны скарб больш за 3500 рублёў за фота сабачкі ў чырвоным камбінезоне ў «Аднакласніках» і подпіс «Жыве Беларусь». Супрацьзаконным палічылі нават зварот да Бога. Прэтэнзіі ў сілавікоў з'явіліся да пратэстанцкай супольнасці «Новае жыццё». Царкву абвінавацілі ў экстрэмізме пасля малітвы за нявінна пацярпелых падчас пратэстаў беларусаў. Прэтэнзіі былі і да вядомых брэндаў. Прапагандысты паскардзіліся на Марк Фармель, які выпусціў лінейку футболак з фразой «Беларусы говорят». Маўляў, такое напісанне нашай нацыі выкарыстоўваюць СМІ, якія рэжым прызнаў экстрэмісцкімі, а таму брэнд такім чынам заяўляе пра сваю палітычную пазіцыю. Небяспечна для беларусаў трапляць у адну прастору з прапагандыстамі. Гэтак Мянчук займаўся ў адной фітнес-зале з Грыгорыем Азаронкам, пра што распавёў на сваёй старонцы ў сетцы Экс, былым твітары. Пасля чаго маладзёна затрымалі, прымусілі прасіць выбачэнне на камеру і далі содні. Наста Печанькова, Белсат. Як бачым, нет законаў усё часцей у Беларусі. Чым такі падыход разбурае прававую сістэму, чым ён небяспечны для грамадства і саміх прыхільнікаў улады, і наколькі законы вывозяць людзей з краіны пасля вызвалення, наколькі законна вывозіць пасля вызвалення, спытаемся ў адвакаткі, праваабаронцы, эксперткі адукацыйных праграмаў у правах чалавека Наталлі Мацкевіч. Наталья, добрый дзень. Добрай раніцы. Вітаем, вітаем вас. Распавядзіце, калі ласачка, вось з юрыдычнага пункту гледжання, вось гэтае памілаванне, вызваленне, ну, я так разумею, гэта нейкая прававы аспекты, які дазволены, але мы зараз маем вось гэты кейс Статкевіча, кейс усіх вось людзей, палітвязняў, якіх на волю выпускалі вось у апошнія тыдні і месяцы, гэта ўсё дэпартацыя, прымусовая дэпартацыя. Ці не, ці я памыляюся, што гэта такое? Ну да, вы правы, что вообще вот эти все вызволения, эти освобождения, депортации и прибытие людей таким образом в Литву, да, они вызывают чувства разные, да, с одной стороны, первичные человеческие, это радость, облегчение, потому что люди действительно находились в местах, где это угрожало их жизни. Мне ли не знать, что там и голод, и холод, и физические страдания, моральные страдания, отсутствие коммуникации с внешним миром. И мы, конечно, рады, что люди приезжают. Вот мои есть подзащитные: Николай Дедок, Геннадий Федорович Федынич, Дмитрий Козлов. И, конечно, нам хотелось бы, каждый искал своих, и хотелось бы видеть там мне, например, Максима Знака, Марфу Рабкову, Насту Лойко, Виктора Дмитриевича Бабарика, Машу Колесникову. Но, с другой стороны, мы все-таки этой радости не должны позволять затмевать, скажем так, наш рассудок и нашу моральную юридическую оценку, потому что морально это не норма. И торг людьми взамен на любые интересы – это ненормально. Эти люди вообще не должны были там находиться. И ну, вот такая практика, это, конечно же, опасно тем, что власть получает инструмент, скажем так, возобновляемый для своих интересов. Но вот вы спросили, как мы юридически это можем квалифицировать, да, я же юрист все-таки. И ну, помилование – это правомерный акт, но хотелось бы, чтобы это было освобождение с полной реабилитацией, но сейчас мы вряд ли на это рассчитываем. Это дело будущего. А правовая квалификация вот этого переезда, выдворения, как это правильно называется, высылка или депортация, это разные процедуры, но тем не менее это процедуры с нарушением всех мыслимых и немыслимых норм. И это, я ничего нового не скажу, это уже оценено юристами-правозащитниками. Эти действия властей имеют признаки, скажем так, я же юрист, не могу сказать, что это уже преступление, не было еще приговоров суда, это дело будущего, но содержит признаки насильственной депортации. Почему? Потому что это, во-первых, выдворение путем принуждения морального или физического, как мы видим, и это выдворение недобровольное, то есть люди не имеют выбора, уехать им или остаться. И это выдворение в связи с политическими убеждениями, то есть на дискриминационных основаниях. Власти и пропагандисты не скрывают, что такие люди стране не нужны, именно ввиду их взглядов, отношения к действующей власти. И это не соответствует ни Конституции, ни международному законодательству. И в Уголовном кодексе есть норма, которая делает наказуемое преступление против человечности, и там депортация указана. Я так зразумеў, ось вы зараз сказалі, што шмат якія з сучасных беларускіх законаў увогуле не адпавядаюць ні канстытуцыі, як яшчэ раз вы сказалі, не логіке, не правам чалавека. Вось шмат якіх, я не кажу, што ўсе законы беларускія зараз такія, але шмат якія прынятыя, асабліва за последние 5 гадоў, вось яны ну, неяк не б'юцца ні з логікай, ні з канстытуцыяй, ні з правамі чалавека. Вот, напрыклад, якія? Ну, я сказала, во-первых, что если бы даже в случае выдворения соблюдались хотя бы какие-то минимальные нормы действующего законодательства, да, мы еще бы было, в общем-то, возможность о чем-то говорить. Ну, а мы здесь не видим ни юридического акта, ни помилования, ни справок об освобождении, ничего. Где документ, хочется сказать, так сказать, устами юриста? Где процедура, не говоря уже о том, что вообще выдворять граждан Республики Беларусь нет такой нормы. То есть это правило, речь о невыполнении закона. Если вы меня спрашиваете о качествах закона, есть такое понятие юридическое качество закона, да, мы отталкиваемся от принципа верховенства права, который провозглашен в Конституции. Это значит, что все граждане, юридические лица и особенно должностные лица и органы государства должны действовать в рамках Конституции, принятой на ее основании закона. Значит, подчиняться закону, грубо говоря. Но эта концепция верховенства права, она подразумевает под собой не только, там, знаете, закон суров, но он закон, да, иначе можно было бы написать любой закон и говорить, что все законно, да, так было с нацистскими законами, и потом нацисты на Нюрнбергском процессе и судьи ссылались на то, что они действовали в рамках законов только потому, что законы разрешали убийства и репрессии в отношении отдельных групп людей, этнических, как мы знаем, по убеждениям, там, евреи, коммунисты, люди с инвалидностью и так далее. Но нет, принцип верховенства права более широкий. Он подразумевает, что сами законы должны соответствовать правам человека, быть предсказуемыми, выставлять очень жесткие рамки усмотрения для государственных органов, то есть защищать граждан от произвола государственных органов, должностных лиц, должны не допускать дискриминации, это равенство перед законом, и должны содержать в себе механизмы защиты, то есть граждане должны иметь возможность обжаловать любое решение в независимом суде. И вот если мы будем каждый закон рассматривать вот по этим критериям, то мы обнаружим, и мы уже много обнаружили законодательства в Беларуси, которое не соответствует этим критериям. Но это все антиэкстремистское законодательство, например, которое допускает наказание за ненасильственные действия. То есть к экстремизму приравнивать ненасильственные действия – это уже не норм, и это уже не соответствует понятию экстремизма в правовом смысле. Это законодательство о массовых мероприятиях, которое делает фактически невозможными любое значит, нахождение граждан вместе, будь то в публичном пространстве или дома, и обсуждение каких вопросов, интересующих. Мы дошли до того, что без разрешения Мингорисполкома нельзя надеть носки или повесить шторы определенного цвета. Это, конечно же, абсурд. И это противоречит и правовой логике, и здравому смыслу. Это многие нормы уголовного процесса и административного процесса, например, те, которые позволяют задержание и содержание под стражей людей без судебного решения и без учета их личных обстоятельств, то есть произвольное задержание. Ну, тут можно долго перечислять, и определенные анализы правозащитниками и юристами уже сделаны, и мы имеем небольшие такие пока еще наработки того, какие законы, в каком направлении нужно будет срочно менять в тот период, когда будет транзит к демократическому режиму и правовому государству. Наталья, глядзіце, вот зараз мы падыходзім да таго самага тэзісу, які быў агучаны 5 гадоў таму. Часам не да законаў у Беларусі. Я нагадаю, што 5 гадоў таму на пасяджэнні ў пракуратуры Александр Лукашенко сказаў пракурорам на сустрэчы: «Я вас у ніякім выпадку не прызываю парушаць закон, але часам не да законаў». Што не так з гэтай фразай? Мы ўсе разумеем, што з ёй не так, але ж хацелася б пачуць ваше меркаванне, юрыдычную версію. Ну, это, скажем так, такое замысловатое высказывание, которое дает только намек, что в некоторых ситуациях, когда, как было сказано, всякая дрянь куда-то лезет и создает какие-то опасности, да, для власти, как мы можем понимать, то можно как бы поступиться законом, и тем самым инкумбент переложил тогда ответственность с себя на вот этих вот силовиков. И они, ну, на что они потом будут ссылаться? На газету? То есть им бы надо задуматься вообще-то об этом, что это все-таки их ответственность, и нельзя будет потом ссылаться на то, что они не выполняли закон, потому что так им сказал Лукашенко. Вот почему эта фраза не имеет юридического смысла с правовой точки зрения, если мы ее оцениваем? Да потому что, в общем-то, в Конституции как раз-таки этот принцип верховенства права и записан. Конституция много раз менялась за период, так сказать, правления, да, и, вероятно, те, кто ее менял, считают, что сейчас лучший вариант, но в действующей Конституции записан этот принцип верховенства права, и нету там того, что кто-то один или какое-то должностное лицо может отменить вот этот принцип подчинения закону. Причем для государственных органов и должностных лиц этот принцип звучит как «разрешено только то, что предписано законом». В отличие от формулы для граждан «разрешено то, что не запрещено». То есть выход любой за рамки закона, он в белорусском уголовном кодексе наказуем. Это превышение власти или злоупотребление властью или служебными полномочиями. Но в крайнем случае это дисциплинарная ответственность. Так что эта фраза никого не освобождает от ответственности. И на это ссылаться будет нельзя в будущем. І такой зробім пытаннічка ў нашу будучыню, пра якую вы кажаце. А што будзе з гэтымі законамі, якія зараз у апошнія 5 гадоў прымаліся, такія, ну, незразумелыя, юрыдычна некарэктныя, што з імі будзе, напрыклад, вось, ну, калі зменіцца рэжым ці зменіцца улада, ці калі прыйдуць людзі, якія маюць юрыдычную адукацыю, нармалёвыя пракуроры, як гэта будзе працаваць? Мы ж таксама, мы ці нейкія іншыя людзі, якія прыйдуць і прыедуць домой, не можам зрабіць усё, cancel гэтага закона, бо тады мы будзем як яны, мы кажам: «Гэта не працуе, давайте нармалёвыя дэмакратычныя законы». Вось як гэта можа працаваць у будучыні? Ну, это очень, очень просто, потому что процесс законотворчества, принятия новых законов, изменения, отмены законов, он, в общем-то, известен, прописан в Конституции в той же. Законы должны меняться в связи с развитием общества и правовой культуры. Это не какая-то там священная корова. Поэтому новые законы будут приниматься свободно избранным парламентом или отменяться, или изменяться, а в конкретных случаях это дело судов, Конституционного суда и общих судов, которые могут как бы оценивать эти законы при рассмотрении конкретного дела. И ответственность, основанная на законах, не соответствующих правам человека, например, будет считаться неправомерной. Да, это вот эти все приговоры, которые мы наблюдаем. И, с другой стороны, должностные лица, как я уже говорила, не смогут ссылаться на эти законы в оправдании своих действий. Это делают суды и парламент. Наталья, дзякуй вялікі. Абавязкова дачакаемся тых часоў, калі законы будуць працаваць і законы такія, як законы. А не тое, як калі нельга, але ж вельмі хочацца, тады можна. Вось. Дзякуй вялікі. З намі была экспертка адукацыйных праграмаў, праваабаронца, адвакатка Наталья Мацкевич. А мы зараз паглядзім, як трэба яшчэ лепш і весялей, і радасней думаць пра гэтыя беларускія законы. Вось у нас была гэты крок у нашу будучыню і мару, а хай так ужо пасмяяліся, пажартавалі, паглядзіце разам з імі. Плачьте, плачьте. Я, как психолог, вас прекрасно понимаю. Тем более для учителя в Беларуси плач – это нормальное состояние. А эти законы, когда что у детей нужно телефоны забирать? А вы что, не хотите забирать у детей телефон? Да я им отдавать не хочу. Вы видели у детей телефон? У них айфонов в классе больше, чем у меня нулей в зарплате. А это сочинение. Как я провел лето? А с ними что не так? Да вы понимаете, я за свою зарплату могу поехать только головой. А они куда ездят? Вы видели, куда они ездят? Слава богу, я не знаю всех этих мест. Ой, а наша учительница географии, когда прочитала это все, чуть в окно не вышла. Ой. Беда. А что это у вас за школа такая, что дети так путешествуют? Нормальная у нас школа. В Дроздах. Понятно. Дети чиновников. От родителей как нам достается, а? Вы видели этот скандал, когда Гайдукевич свой дикпик скинул случайно? Конечно, конечно. Так это он не случайно. Это он в наш родительский чат ответил так, когда ему сказали, что нужно за шторы скинуть денег. Скинул. Знаем, это да, у нас на учете уже давно состоит со своими дикпиками, но мы на него не обращаем никакого внимания. Почему? Мелочами не занимаемся. Скажите, а что вас еще в школе беспокоит? А вы знаете, вот это патриотическое воспитание очень странная вещь. А что не так с патриотическим воспитанием? Да вы знаете, наша учительница истории очень страдает из-за этого. Это получается, что она рецидивистка. Мало того, что она выборы фальсифицировала, так теперь еще и историю. Да, страшный случай. Она вчера была у меня. Скажите, как вы себя чувствуете после сеанса? Чувствую себя уже вот в ресурсе. Отлично. Замечательно. Значит так, смотрите. Это ваш расчетный за сентябрь. Возьмите, возьмите. Плачьте, плачьте. Я как психолог вас прекрасно понимаю. Тем более плач – это крик души, это рык совести, это желание. Цалкам выданне «Хай-так ТВ» глядзіце ў чацвергі на Белсаце, а таксама шукайце на YouTube-канале Белсат Лайф. Яшчэ дадам весялосці ў вашае жыццё. У вашых планах ці ёсць вось гэты прагляд інтэрбачання, пра якое я казала ў пачатку? Гэта, калі што, заменнік Еўрабачання, на якім ужо беларусы не выступаюць. Расея праводзіць зараз. Ну, зараз, да, 20 верасня ў Маскве будзе гэта інтэрбачанне. Дарэчы, сярод удзельнікаў Беларусь, Кітай, Эфіопія, Эміраты і нават ЗША. А цікава, што глядацкага галасавання ў інтэрбачанні не будзе. Гэтую місію уклалі на міжнароднае журы. Ад Расіі ў яго увойдзе Ігар Матвіенка, ад Беларусі наша былая калега, наша былая калега, генпрадзюсарка Белтэлерадыёкампаніі Вольга Шляхер. Вольга Уладзіміраўна, вітаем! Так, Як настрой? Ну што ты робіш? Што Ну, ты я робіш? перадаў Ты прывітанне. нейкі хай-так мне тут робіш. Мы сур'ёзная праграма пра шпіёнаў і пра што, пра закрытыя межы. Калі ласачка, беларускай удзельніцы Еўрабачання, знаёмцеся, прызначаная Наста Краўчанка, прызначаная. Знаёмся з ёй у наступным нашым сюжэце, з ёй конкурснай песні, і падпявайце ўжо, калі ласка. Снова я вижу, как будто во сне. Лёгкі ўзмах крыла, яшчэ нядаўна нікому невядомая Наста Краўчанка — зорка айчыны поп-сцэны ды рэпрэзентантка нашай краіны на міжнародных вакальных конкурсах. Маладая артыстка ў хуткім часе паедзе ў Маскву, дзе возьме ўдзел у расійскім Інтэрбачанні. Как мотылек, мотылек, полечу на любовь, пусть Для ўдзелу ў конкурсе 21-гадовая Настасья напісала песню «Матылёк», а нядаўна прэзентавала на гэты трэк кліп. Халодныя колеры, рамантычны вобраз салісткі ды акрабатычныя палёты. Немагчыма не заўважыць алюзіі да еўрапейскага арт-попу. Аднак такой еўрапейскай творчасць Краўчанкі была не заўсёды. Кар'ера дзяўчыны стартавала з кампазіцыі «Что ты сделал для Родины». Кто-то лечит людей и порядок хранит, и в полет летит, а ты, что ты сделал для Родины? А вось вядомасць да артысткі прыйшла толькі пасля ўдзелу ў музычным шоу «Х-фактор» на дзяржаўным тэлебачанні. Там яна выканала трэк «Рамонкі», які пазней завірусіўся ў тыктоку. Ролік набраў амаль 6 мільёнаў праглядаў. Най-най-най-най-най. Что за девочка, девочка, пай? Цяпер жа Краўчанка — актыўная ўдзельніца праўладных канцэртаў. На выбарах 2025 яна разам з іншымі ідэалагічна правільнымі артыстамі падтрымала Лукашэнку. За адданасць рэжыму маладой артыстцы даверылі рэпрэзентаваць нашу краіну на Інтэрбачанні, задуманым як альтэрнатыва Еўрабачанню. Ад удзелу ў ім ужо некалькі гадоў адхіленыя як Расія, так і Беларусь. Я благодарна за то, что мне доверили стать первой представительницей Республики Беларусь на этом конкурсе. Это не просто честь, это огромная ответственность, которую я принимаю с гордостью и любовью. Днямі ў расійскай сталіцы адбылася генеральная рэпетыцыя шоу. Каля 800 актораў масоўкі былі апранутыя ў нацыянальныя касцюмы і атрымалі сцяжкі розных дзяржаваў. Беларуская заўзятарка, напрыклад, мела чырвона-зялёнае палатно і чамусьці какошнік. За 6 тысячаў расійскіх рублёў ці каля 73 долараў у эквіваленце, а менавіта столькі каштавалі дзве здымачныя змены, акторы масоўкі мусілі паказваць радасць на камеру. Цытата: «Мацней за гледачоў Еўрабачання». Кто у меня с флагом России? Покричите, флаги России поднимите. Таксама масоўцы забаранілі негатыўна выказвацца на адрас расійскай арміі, прыходзіць у жоўта-блакітным адзенні і дэманстраваць, цытата, экстрэмісцкую сімволіку. Конкурс пройдзе ў расійскай сталіцы 20 верасня. За галоўны прыз — хрустальны келіх і 30 мільёнаў расійскіх рублёў — пазмагаюцца 23 канкурсанты. У асноўным з гэтак званых сяброўскіх краінаў. Расію на Інтэрбачанні рэпрэзентуе зэт-выканаўца Шаман. Наста Печанькова, Белсат. Ведаеце, я, мабыць, не прапаную глядзець, але калі вы азартны чалавек, можете паставіць, напрыклад, на Шамана. Гэта не, як это, не положить. Гэта не інвестыцыйная парада, але падаецца, што чалавек, які будзе прадстаўляць Расею, падаецца, можа перамагчы ў Расеі. Ці вам не падаецца? Ну, Ці давай, мне здаецца? яшчэ. А вы не Яшчэ. глядзелі зусім вось гэта ўсё, не ведаеце? Прагнозы ад Карлсона у нас Ну, я б сёння. ставіла, бо мне падаецца, ўсё зразумела ўжо. Ну вось нашы гледачы, напрыклад, выказваюць сваё меркаванне ў каментарах пра Інтэрбачанне і пра Еўрабачанне. Вось пішуць, што кожны год гляжу Еўрабачанне, правда? І кожны раз здзіўляюся, якім жа трэба быць нехарошым чалавекам, каб кожны год глядзець гэтае Еўрабачанне. А вось Інтэрбачанне. А вот наш прадукт, да, зусім іншае. Еўрабачанне ўжо даўно не гляжу, зноў такі пішуць. Ай, тое Інтэрбачанне, Славянскі базар значна лепш за яго. Но тут не паспрачаешся. Не-не-не, ўсё добра, ўсё Не, зразумела. Як толькі змянілі вядоўцаў, то ўжо Да, зусім Славянскі не тое базар стала. Гэта, набыў, Туды яшчэ Сан-Рэма. набыў. Вось гэтае ўсё Еўрабачанне, Сан-Рэма, Грэмі. Да. А вось Інтэрбачанне. Да, а бацькава булка. Бацькава булка. Свята сыру. Так, давай. Агуркоў. А вот мы абмінулі сваёй увагай важнае мерапрыемства, не Інтэрбачанне, але таксама міс Беларусь. А мы не абмінулі. Мы не абмінулі. А Не вот, абмінулі. значит, Мы а ў казалі каментарах спачатку. заўважылі і сказалі, што цікава, на чым будзе граць. Я не буду читать. Там нешта про дудку, наверное, да? Так. А мне падабалася раней глядзець Краўчанку, калі яна была проста бабай Нюры, у інсце пішуць. Неяк вось гэты пул панаў у сялянаў, Нюр і іншых мне не зайшоў. Гэта такія аналагі артыстаў з нашага боку, якія вычурна паказваюць сённяшнія. Не зайшоў хто? Краўчанка ці Кожнаму бабуля? свае, каму што падабаецца. Мы А вот давайте пакінем это дадумаць нашим гледачам. Пішыце, шаноўнае спадарства, ў нашых каментарах, ці будзеце вы глядзець Інтэрбачанне, што такое для вас Інтэрбачанне. А зараз і Наша, а зараз наша. адна детокс-хвілінка. Холодный ветер обвиває мае сны. Навошта Богу бачыць горы на зямлі? У гэтым горадзе згубіліся і знайшлі, знайшлі. Мы прысвячалі маладосці ўсе песні. Мы чулі праўду сярод шэрых праспектаў і абяцалі заставацца навечна, вечна. Дзе маё сонца будзе свяціць? Шэрае неба, шэптам крычым. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу, свяці. Дзе маё сонца паліць кастры, чорнымі крыламі ўздымаюць пыл. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу, свяці. Дзе мой родны кут, дзе мае аблокі, песні па дварах, залатыя ночы? Вернецца вясна, вернецца аднойчы. Дзе мой родны кут, дзе мае аблокі, песні па дварах, залатыя ночы? Вернецца вясна, вернецца аднойчы. Дзе маё сонца будзе свяціць? У шэрае неба, шэптам крычым. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу, свяці. Дзе маё сонца паліць кастры, чорнымі крыламі ўздымаюць пыл. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу, свяці, свяці, свяці. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу, свяці. Вітаем спадарства, ў студыі раніцы з Белсатам Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Сёння 14 верасня, нядзеля, і гэта дзень слухання шолаху. Да, ёсць і такое свята, так. Дарэчы, абставіны цяпер такія, што прыслухвацца трэба да кожнага шораху. А вось што гучнага вы пачуеце ў жывым эфіры раніцы з Белсатам. Краіна з дзвюма сталіцамі і самай вялікай у свеце саляной пустэльняю. Саша Гойшык перадасць саланаватае вітанне з Балівіі. Новы сезон «Мовы нанова». Гэта яшчэ і смешна, бо ў госці да Мікіты Мелказёрава завітаў комік Міша Ільін. Вучым беларускую весела. Як звольніцца прыгожа і не страціць грошы? Чакаем у студыі кар'ернага коуча Юлію Сцяпанаву. А вось, дарэчы, раскажыце нам пра свае звальненні. Чаму не? Як гэта было? Праз якія прычыны? Ці ўсё на былым месцы працы абвалілася пасля вашага зыходу? А на вашым месцы працы абвалілася пасля А я не вашага ведаю, я калі не вы сачу. 5 гадоў таму? Я не сачу за сваім прошлым месцам працы. Не сочыш. Ну, добра, не сочыш, так. Квітнее, мабыць, квітнее. Квітнее, не, Хай усё квітнее. Не, зразумела. Дзе нас Квітней. няма? Як там квітней родная Беларусь? Пішыце ў інстаграме, вось гэта тое, што я казала, таксама пішыце, як вашы звальненні, ці, мабыць, вы мянялі сваю працу ў гэтым годзе ці да гэтага. Парады пішыце. Калі што, мы працу не плануем мяняць, мы з вамі будзем тут. Мабыць, праца плануе нас мяць, гэта розныя Аб рэчы. гэтым мы даведаемся з вашых каментароў. Пішыце, калі нам трэба застацца. Трымай яблучка. Дзякуй Трымай вялікі. яблучка. Час паказаў, якія беларусы мужныя, годныя, але таксама у нас з'явілася асцярожнасць. Мы ведаем, што трэба бегчы, калі бачыш сіні мікрааўтобус. Вось, напрыклад, і Сашу Гойшыку нават у пустэльні Балівіі здаўся аўтазак. Гэта самая вялікая ў свеце саляная пустыня. Адно з самых неземных месцаў на нашай планеце. Сотні кіламетраў наўкол толькі соль. У сезон дажджоў саланча Куіні пакрываецца тонкім слоем вады і ператвараецца ў гіганцкае люстэрка, якое адлюстроўвае неба так дакладна, што лінія гарызонту знікае. Калі доўга ўглядацца ў далягляд, нават можна пабачыць аўтазак. Прывітанне, сябры! Я Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на «Раніцы з Белсатам». Сёння мы перанесемся ў шматнацыянальную дзяржаву Балівія. Менавіта так афіцыйна завецца гэтая краіна, названая ў гонар Сімона Балівара, паўднёва-амерыканскага Каліноўскага. Ла-Пас адна з самых высокіх сталіц у свеце, каля 3500 метраў над узроўнем мора. Тут дзейнічае найбуйнейшая ў свеце сістэма гарадскога канатнага транспарту. І гэта не турыстычны атракцыён, а штодзённы транспарт для мясцовых жыхароў, які злучае раёны праз горы і даліны. Сапраўднае метро над зямлёй. Тут месціцца самы высокі ў свеце футбольны стадыён, сертыфікаваны ФІФА. Гульні на такой вышыні сапраўдны выклік для спартсменаў. Уявіце, што ў Балівіі няма аніводнага Макдональдса. Краіна афіцыйна адмовілася ад фастфуду на дзяржаўным узроўні. У краіны цэлых две сталіцы. Сукрэ канстытуцыйная сталіца, але Ла-Пас фактычна цэнтр улады. Тут знаходзіцца парламент, урад і прэзідэнцкая рэзідэнцыя. У Сукрэ я патрапіў на сапраўдны карнавал выходнага дня. Людзі ў Лацінскай Амерыцы любяць весяліцца і радавацца жыццю ў кожны момант. Гэты горад славіцца каланіяльнай архітэктурай. Белыя фасады, вузкія вулачкі. За гэта ён атрымаў мянушку «Белы горад» і быў уключаны ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Праязджаючы па бясконцых серпантынах Андаў, я патрапіў у неверагодна цікавае месца Патасі, старадаўнюю шахцёрскую сталіцу Балівіі. Мне, як салігорскаму хлопцу з шахцёрскай сталіцы Беларусі, тут было ўдвая цікавей. Горад на вышыні больш за 4000 метраў, дзе гішпанскія каланізатары знайшлі вялізныя радовішчы срэбра. Гэта зрабіла Патасі адным з найбагацейшых гарадоў у свеце ў 17 стагоддзі. І хоць срэбраныя радовішчы амаль вычарпаныя, горад застаецца прамысловым цэнтрам, дзе здабываюцца вальфрам, сурма і волава. Экскурсіі ў шахты гэта адзін з самых моцных і эмацыйных досведаў, які можна атрымаць у Балівіі. Гэта не проста тур, а падарожжа ў жывую гісторыю, дзе ты апускаешся ў глыбіню зямлі і ў жыццё шахцёраў, якое амаль не змянілася за 500 гадоў. Я быў у неверагодным захапленні. У Балівіі сапраўды жывыя традыцыйныя мовы, культура, звычаі, строі. Амаль як у маёй любімай Гватэмале. Калі апынаешся ў натоўпе балівійскіх моднікаў, можна нават забыцца, якое цяпер стагоддзе. Але час рухацца далей, і нас ужо чакае Аргентына, самая еўрапейская краіна на кантыненце. Падрабязней пра мае прыгоды ў Балівіі чытайце на нашым сайце belsat.eu і заставайцеся на «Раніцы з Белсатам». Вось разумеем, часам хочацца пакінуць усё І рвануць у кругасветку. А вось як звольніцца трэндава, падкажа наша госця, кар'ерны коуч Юлія Степанова. Добрый дзень. Юля, добрай раніцы. На сусветным рынку працы з'явілася вось такая тэндэнцыя, як яе яшчэ назваць, гучных звальненняў. Так? Людзі перастаюць цярпець таксічныя калектывы, таксічнае начальства, неэфектыўныя працэсы, гэтак далей. І ўсё, яны кажуць: «Я не буду маўчаць». І гэта будзе гучна. Што гэта за тэндэнцыя такая? Чаму яна адбываецца? Ну, как каждый такой тренд, потому что там яркие очень Это увольнения тренд, бывают, так. Да. Но и он считается трендом среди молодых людей, людей до 30, могут себе позволить. Но вообще очень классные, это пик таких нескольких хороших трендов, которые в целом идут сейчас на глобальном рынке. Первое, люди перестают терпеть. Терпеть вот все худшее, да, то, что вы говорите о том, токсичный коллектив, токсичные процессы или отсутствие смысла в работе, да, то есть люди просто не хотят терпеть и об этом говорят. Класс. Вторая штука, карьерная лестница, вот как мы ее привыкли, что вот я там с инженера расту до директора, в какой-то момент перестала быть ценностью и самоцелью. Люди понимают, что они идут за смыслами, они идут за чем-то более важным. И тогда, если им что-то не подходит, они увольняются. Но Але яны не атрымліваюць гэты сэнс. Да. Единственное, что крайность в этом, конечно, в том, что, во-первых, как уходить, а во-вторых, в том, что все-таки до того, как уйти, можно попробовать изменить то, что тебе не нравится. И есть очень много историй, когда это становится возможно, если вдуматься о том, что тебе не нравится, и сначала попробовать найти способы это починить. Мне кажется. Грукнуць Я дзвярыма. ніколі не думала, што скажу гэты у эфіры «Раніцы з Белсатам». Працытую групу, прости господи, «Звери»: «Я ухожу, ухожу красиво». Прапаную паглядзець, як можна зрабіць гэты сыход з працы, ну, неверагодным. Ready? Добра, гатовыя? Okay. My name's Мяне клічуць. I've worked in this Я працую ў гэтым будынку ўжо 3,5 гады. Тут нас марнуюць, і я зараз пайду і звольнюся з дапамогай маіх хлопцаў. And but high with trumpets. Гей, што гэта такое? Гей, вы ўсе, прэч адсюль. Джаред, я тут, каб сказаць вам, што я звальняюся. Гэта гучна. Гэта весела, па-першае. Мне падаецца, ты б змог, калі б ведаў, Я б станчыў дзе яшчэ. выходзіць з гэтай студыі, але ты апошнія 20 гадоў у тэлестудыі так і сядзіш, так і сядзіш. Калі ласачка, гэта былі жарцікі, каб вам было цікавей з намі. Распавядзіце пра плюсы і мінусы вось гэтай тэндэнцыі гучнага ці не гучнага сыходу, а такога лёгкага сыходу. Зразумела, першае, калі чалавек сыходзіць з таксічнай. Выстаўленне на ўсеагульнае вось гэта. Да можа, ён ужо не можа сеткі. больш цярпець сваю працу, Дык сваіх а навошта вось гэтае рабіць? Прыгожа. Ржака? Плюсы и минусы такого Плюс это точно, что это весело. Ну, факт, что он получил удовольствие. Есть вероятность, что если его карьера, например, связана с медийностью или чем-то таким, то его заметят. На этом, кажется, плюсы заканчиваются, потому что вот мы видели, что он молодой человек, да, и я сказала, карьерная лестница не популярна. Как сейчас молодые люди исследуют свою карьеру, называются лепестки лилий. Когда ты как лягушечка такой шлеп, шлеп, попробовал что-то, попробовал, посмотрел, ага, туда идет, туда не идет. После такого сжигания мостов назад не прыгнешь. Да? То есть здесь уже ты понимаешь, что ты рискуешь тем, что, например, целая отрасль тебя не примет после такого ухода. Ты рискуешь, по сути. Менавіта целая отрасль Может такое закэнселит. Быть, если эта отрасль, например, связана с клиентами, с каким-то обслуживанием и так далее, и там важно то, как ты себя позиционируешь, то могут Нам сказать. такі не патрэбны. Скажу, вось такі, Да, то зразумела. есть скажут, что они могут нарушить репутацию моей компании потом. Зачем? І, дарэчы, гэта ж не толькі пра тое, як ён звольніўся, напрыклад, ці нехта звальняецца, гэта пра тое, што чалавек піша. Зараз я бачу ў гэтых трэцах, у гэтых вашых інтэрнэтах, як кажуць, людзі пішуць: «Я сышла з гэтай таксічнай кампаніі ці ад гэтага таксічнага калегі», таму што і тады іншы HR ці іншы, як это, кадравік, калі будзе абіраць вось гэтую прапанову гэтага чалавека, падумае: «А не, ну ён пасля і пра нас такое напіша, ён будзе канфліктным, ён будзе Праектуюць на сабе, так. Так. Гэта, я так разумею, мінус. Гэта мінус гэтага іміджавага. Минус в том, что мир маленький, какой бы большой он ни был, да, и мы всегда можем встретиться с теми же людьми. Ну, то есть вот это сарафанное радио работает, не, и в этом случае оно точно не будет работать на нашу пользу. При этом плюсом может стать то, я говорю, вот ситуации, когда дальше карьеру ты знаешь, у тебя есть ясная цель, куда ты двигаешься дальше. Если это тот же блогинг, если это какие-то яркие проявления вот медийные, тогда такой уход может послужить. Но опять же, ну, то есть мир маленький, жизнь может закручиваться в такие интересные способы, что этичный уход, он тоже хорошо противопоставляет себя такой неэтичной компании, например. Если мы предположим, что компания вот этого молодого человека была ужас-ужас, его этичный уход будет как раз контраргументом. Смотрите, как можно работать, как можно начинать работать и заканчивать свою работу. А давайте паглядзім яшчэ адзін прыклад таго, як медыйна звальняліся. Я сышла з працы 2 месяца таму. Мне проста хацелася сысці. Я падрыхтавала пісьмовую заяву, даслала майму менеджеру і сказала, што я сыходжу. Ён казаў: «Ты павінна застацца, ты мусіш адпрацаваць яшчэ 2 месяцы». Я сказала: «Што, 2 месяцы? Табе пашанцавала, калі б я дала табе 2 тыдні. Я дала табе 2 гадзіны, дзетка, і я сыходжу зараз. І я проста кажу, што я не хачу працаваць. Таму так, я сыходжу». Я зрабіла 7200 долараў за 2 месяцы, запісваючы аднахвіліннае відэа на гэтай аплікацыі. Гэтая карпарацыя стрэліць вас у адзін дзень і пакінуць без нічога. Калі вы хочаце сысці, ідзіце. Ну, ведаеце, гэта ўжо пра нейкую сістэму, у якой, напрыклад, у Беларусі трэба 2 тыдні, мне падаецца, адпрацаваць пасля таго, як ты напісала Конкретный заяву. контракт будет говорить точно Ну, условия. так, бо гэта ўжо падыход не толькі да звальнення, да таго, як ты ставішся да сваіх калегаў і да тых, хто прыйдзе пасля цябе. Да, люди вроде меня, мы, когда видим много карьер, мы видим какие-то способы, которые работают для большинства. То есть если мы говорим про красивый уход, я бы предложила такие, ну вот четыре вот эти самые лилипут, да, то есть вот эти вот самые наши прыгалки, на которые мы можем попробовать. Первое, что мы заметили, это оба этих молодых человека, они были очень эмоциональны. Эмоции — классная штука. Она говорит: «О, что-то не так. Я злюсь, меня там бесит на работе». Класс. И это такой первый шаг, вот эта первая кувшинка, на которой мы прыгаем, такие: что происходит? Аудит происходящего. Так, что не так? И может оказаться, что окей, можно внутри что-то поменять, а может оказаться, что нет. И тогда я думаю: окей, что мне нужно, какой вообще план, куда я иду дальше? То есть если я ухожу, то куда? И вот после этого «куда» очень часто люди пишут заявление на увольнение. А на самом деле есть еще один важный этап, который как раз свойственен молодым, но почему-то многие вот моего возраста и старше о нем забывают. Потестировать максимально бесплатно. То есть до увольнения посмотреть, например, сходить на собеседование и выяснить, что у тебя не хватает каких-то навыков. И подучиться, пока ты еще не написал это самое заявление, у тебя не осталось эти 2 недели. Да, то есть протестировать то, что ты себе представил, и может оказаться, что вообще там, не знаю, нет такой вакансии, которую ты себе представил, вообразил. Может оказаться, что тоже там голубые фантазии, что я хочу там миллионы зарабатывать пассивного дохода, ничего не делая, а перед этим был старшим менеджером по уборке, да, ну то есть есть разрыв, реальность хорошо бы сверифицировать. И только после этого уже вот это красивый подход, ну, официальное уведомление, что я увольняюсь, поиск работы, вот это запускается только после тестирования, проверки и вообще согласования с тобой, а что я хочу, а куда мне дальше. Ці трэба неяк таксама свой калектыў рыхтаваць, свайго кіраўніка, напрыклад, ну, калі ты прыходзіш і кажаш: «Ведаеце, я планую сысці праз паўгады, але пакуль я на вашыя грошы пасіжу тут, кавусі пап'ю і таксама папрацую», вось як ці трэба папярэджваць, ці ўсё роўна гэта павінна быць такое: «Ша, я пайшла»? Ну, здесь есть риск, да, и этот риск сразу понятен, что тебя могут уволить, ты попадешь под сокращение, там не получишь какого-то интересного проекта, то есть эти полгода могут быть тяжелыми. И если мы говорим о том, что хочется уволиться, то причина очень часто в менеджере. То есть идти к менеджеру, от которого ты уходишь, сообщать ему, что, ну, ты мудак, такое себе решение. То есть чаще всего. Чаму не? Ну, окей, ну тогда, Ты ж тогда с сыходзіш, ансамблем. Не, ты ж ужо сыходзіш. Чаму не ўсё ў вочы не выказаць? Прямая коммуникация — классная штука, но «ты мудак» — это не прямая коммуникация, это уже оскорбление. То есть, Мягчэй, мягчэй. Но мы видим крайности, да, то есть чаще всего народ или молчит, терпение, или вот я уже как наэмоционирую, как все, что накопилось у меня за полгода, выскажу. Классная штука, регулярная one-to-one с менеджерами. Это так называемые встречи, когда ты встречаешься, и ты правда даешь обратную связь. Говоришь: «Вот это не работает, слушай, вот от этого я вижу, там, сотрудники сгорают, что мы можем с этим сделать?» Классно, если такая возможность есть. Но мы понимаем, и это, кстати, очень важная оговорка, вот эти все красивые подготовки к уходу работают только в случае, если мы говорим о том, что мы испытываем дискомфорт, но не в случае, если у нас физическая угроза нашему здоровью, психическому или Таксічны калектыў, напрыклад. Да, то есть если Цалкам утром таксічны калектыў. Вот я знаю как бы большую палитру того, что называется, я устал и хочу уволиться, да, от того, что, ой, в понедельник не хочется открывать ноутбук. Это неприятно, это может быть сигналом выгорания, но может быть такое, что у меня начинается паническая атака в воскресенье вечером. Я, когда просто думаю о работе, меня начинает трясти и так далее. И вот это уже явный признак того, что если можно, конечно, взять, например, больничное, это одна из, ну, например, это можно сделать в Голландии, можно там до полугода взять, например, такие, даже больше, можно взять больничное на восстановление. Но в большинстве стран мы знаем, что это невозможно. Взять больничный по любому другому поводу, тем более обычно, когда мы выгораем, у нас начинает сыпаться здоровье физическое, то есть можно прям заболеть, ну, прям дать организму восстановиться, прежде чем предпринимать шаги. И это важно не только для сохранения себя, но еще и с перспективы, например, прохождения собеседований, когда мы проходим на низком уровне энергии, когда мы вот такие вот пришли, и мы рассказываем, как мы сейчас изменим мир к лучшему, вот в это вот не верится. Поэтому даже вот этот больничный или хотя бы неделя отдыха, когда мы наберемся сил, выспимся и придем такие: «Слушайте, ну, не знаю насчет всего мира, но с вашим отделом я справлюсь», да, то есть вот хотя бы вот ради этого, вот этой энергии, которую мы транслируем уже потом HR, можно. Прыгожа. Гэта вельмі слушная парада, бо шмат хто робіць гэтую памылку, калі табе тут дзесьці ўжо ты напрацавалася ці напрацаваўся, табе тошна, і ты ідзеш такі: «Ну, пайду ў новую кампанію пасля гэтага я зараз. Чаму вы абралі нашу кампанію? Я не ведаю, просто Да я не хочется. умираю». Дзякуй Дзякуй вялікі, вялікі. гэта вельмі добрая парада. Кар'ерны коуч Юлія Сцяпанова вучыла нас звальняцца так, каб пры жаданні можна было б вярнуцца на былое месца працы. А я зразумела, што зараз нядзеля, і мы вось проста вам музыкі для рэлаксу, каб вы зрабілі гэтую паўзу паміж сваімі сумоўямі ці вашай працай. Проведу, проведу русалочку до ворот. Проведу, проведу русалочку до ворот. Русалочку до ворот. Русалочку до ворот. Русалочку до ворот. А сама молода вернусь до дому. Вернусь до дому. Яшчэ адзін, які ніколі і ніадкуль не звольніцца, бо цябе так любіць наш... Ой, что-то нешта я пераба. Это харасмент. Не, гэта я просто так Харасмент люблю, на калі працоўным Андрюша месцы, Каця. прыходзіць да нас, бо ён распавядае, куды пайсці ў Беларусі. Так, да прыкладу, вось ужо сёння, ўжо наўпрост цяпер можаце збірацца і ехаць у парк культуры і адпачынку «Сула». Там адбываецца, ведаеце што, сапраўднае беларускае свята Дранік Фэст. Цудоўна, я б з радасцю прываў. Это свята прысвечанае галоўнаму кулінарнаму сімвалу Беларусі. І сёння ад 14 гадзіны і да самага вечара можна там будзе файна правесці час. Паспаборнічаць у выпяканні дранікаў, прайсці цікавыя заданні, пазнаёміцца з гісторыяй бульбы ў Беларусі або з гісторыяй Беларусі. Бульба — это і ёсць наша гісторыя, шмат у чым. Даведацца цікавыя гістарычныя факты, міфы пра бульбу. Ну і галоўная падзея — гіганцкі двухметровы дранік будзе выпякацца, і можна будзе паспрабаваць невялічкі кавалачак. Абавязкова прыязджайце, парк «Сула», будзем вас там чакаць. Добра. Или не Чаму поедем? маленькі кавалачак? Чаму у вялікага драніка маленькі кавалачак? Я не разумею Залежнасці гэтых ад вашых жарцікаў. Давай далей. Ідзем далей. Менскі стадыён «Дынама», ведаеце дзе, і там неўзабаве на наступных выходных пройдзе вялікі фестываль для ўсіх аматараў хатніх жывёлінак «Зоофест Пікнік». Ён адбудзецца 20-21 верасня. Гасцей чакае розныя выпрабаванні. Шоу, зоны з жывёламі, эксклюзіўныя тавары для хатніх улюбёнцаў, фестываль фарбаў, паралонавае і мыльнае шоу. Карацей, можна будзе пазабаўляцца і з дзецьмі, і з дарослымі, і шмат розных актыўнасцяў, майстар-класы, прома-зоны, падарункі, розыгрыш ад партнёраў, фудмаркет, катанне на поні, ребяты, фрызбі і шмат Ну, яшчэ усе гэтыя іншых словы я ведаю: паралонавыя змаганні. Паралонавыя змаганні, Ну, выпрабаванні ж. Гэта можна будзе на кшталт Гэта таго, што «Интервидение»? Не, амаль. «Интервидение» — это жалкое подобие. Прыгаць у паралон. Ведаеце такое? А трэба для гэтага быць сабакам ці коткай, ці можна Не, быць не абавязкова. чалавекам? Дарэчы, можна быць чалавекам, прыйсці туды з хатнім гадаванцам, пакінуць у яго у зоне жывёлаў, дзе з жывёламі забаўляюцца адмысловыя спецыялісты. А гэта точно Граюць. фэст для гадаванцаў? Бо Не. нібыта для людзей, якія хочуць сваіх А ведаеш што, Каця, хатні гадаванец і яго гаспадар — гэта адно цэлае. А вот так. Карацей, Ведаю. шаноўнае спадарства, у наступную нядзелю ў эфіры Белсату выйдзе дакументальны фільм пра караван і сабак. У ім гісторыя нашых калегаў з незалежных расійскіх медыа. Давайте зараз паглядзім. Собаки. Вопреки надеждам многих и вопреки моим надеждам, к сожалению, я ошибался. Война началась. Як сустрэлі пачатак вайны незалежныя расійскія журналісты? Вот, это «Новая газета». Я думаю, хорошо видна обложка. Праца пад моцным ціскам. Только что эфир радиостанции «Эхо Москвы» был остановлен. Нам отрезали радио и отрезали сайт. Но есть другие способы распространения, которые у нас есть. Няпростыя рашэнні ў няпросты час. Я никогда не сказал бы этого раньше, и мне страшно это говорить, я за временную. Потому что при принятии этого закона завтра работа практически будет невозможна. Они нас считают преступниками. За то, что мы хотим остановить это безобразие, что мы хотим мира. Караван идет вперед, потому что собаки лают. Мы – условия движения. Мы – антидот от тирании. Словы Дмітрыя Муратава падчас атрымання Нобелеўскай прэміі міру ляглі ў аснову гэтай дакументальнай стужкі. Глядзім дакументалку пра караваны сабак у наступную нядзелю вечары на Белсаце. А цяпер сустракаем нашу госцю, псіхолага, Да я не заўсёды Я ведаў, што так будзе. Экзістэнцыяльную, во, Камю і Сартр, мной ганарацца, тэрапеўтку Кацярыну Глынчак. У наступны раз уже буду казаць наша госця, наша любимая госця. Кацярына сярод зумераў прынесла нам вось гэты новы тренд. Манастырынг называецца. Людзі на кароткі час едуць у манастыр, каб духоўна перазагрузіцца і атрымаць вось гэты дэтокс ад мітусні свету. Калі ласка, давайте паразмаўляем пра тое, што гэта, для чаго і ці патрэбна гэта нам. Навошта? І чаму менавіта моладзь? Гэта што, жаданне, нейкі пошук цішыні? С одной стороны, да, это точно поиск тишины, потому что мы сейчас живем в мире, где мы все, куча информации, и мы все от этого так немножко устали. И, ну, мы ищем места, где можно побыть в этой тишине, побыть собой, немножко от этого отключиться. Да, последние годы, ну, среди молодежи точно растет, как сезонная болезнь, депрессия растет, количество заболеваемых, и в том числе такие практики, когда не так много информации, когда расписание как в детском саду, там подъем, завтрак, там труд, обед, ну, снижают количество тревоги и депрессии тоже, помогают так найти опоры внутри, в том числе там тишина — это одна из причин. Ну, прабач, мне падаецца, што гэты манастырынг — гэта не тое, што ты жывеш менавіта ў манастыры. Ты жывеш у нейкім будынку пры манастыры. І там няма такіх вось строгіх правілаў. Ты можаш рабіць усё, што ты хочаш. Не. Так, Не. гэта гатэльчык. Я жыў напрыканцы Якім 90-х годзе? гадоў, 1990, там, 2000, 2001, у Хайлігенкройц у Аўстрыі. Я жыў у манастыры. Цыстэрцыянскі манастыр. Гэта асобна. Але ж таксама падарожнікі могуць заставацца ў манастыры, вось там будыначак. Я изучила рилсы, немножко тиктоки на эту тему, и там, правда, люди трудятся. То есть молодежь сюда приезжает, просит, говорит, То бок можно. манастыр. Монастырь, так. Молодежь сюда приезжает, говорит, можно ли я с вами побуду? Им дают, правда, там такое место пожить, еду, но за это они, правда, делают какие-то разные работы, помогают на кухне. Поэтому это точно включает в собой какие-то труд. Я Это не упэўненая, отель. Бо я вось пра гэта ведаю, гэта тычыцца не толькі моладзі, гэта тычыцца, ну, гэта зараз тренд тыктокаўскі, але гэта тычыцца ўсіх правілаў, і людзі, калі прыходзяць да манастыра за падмогай, каб ім дапамаглі там, яны таксама вось, ну, нібыта плоцяць за вось гэту дапамогу, за ежу, за тое, што можна паспаць, дзесьці пажыць, вось гэтым трудом. Але тут мы бачым нейкі такі, гэта не пра тое, як прыносіць карысць, як шукаць нейкія духоўныя ачышчэнні, гэта не пра тое, каб шукаць Бога, гэта пра тое, каб взять дэтокс. Тады пытанне: а чаму яны не едуць, не знаю, у отпуск, чаму яны не едуць у нейкія там, Балі. ну, нешта такое, чаму вось манастыр? У гэтым ёсць нешта такое, нешта спірытычнае, мабыць, нешта. Мода. Ну, на Бали тоже едут, но для этого нужны деньги, и не всем, не для всех это тоже доступно. Я думаю, что в монастырь, в том числе для поиска чего-то такого аутентичного. На Бали уже как-то все наездились, и там, в том числе на Бали ездили с какими-то практиками, но именно в монастыре, я сама с Полоцка, и для меня у нас так очень много было вот эти темы паломничества, именно за вот этим поиском чего-то настоящего, аутентичного, спокойного. Я думаю, монастыринг в этом плане немножко отличается от поездок куда-то там на Бали или что-то. Ну, дапамагае ўвогуле? Ці ведаеш ты? Размаўляла з кімсьці? Я думаю, что помогает до какого-то, ну, люди в такой не в сильной степени тревоги там и депрессии помогают, с одной стороны. Но, конечно, я бы не рекомендовала для людей, у которых которые в клинической картине точно нуждаются в помощи квалифицированного психотерапевта. Вот, но я думаю, да, помогает из того, что я читала, слышала, действительно побыть там 5-7 дней. Это обычно от недели до 3 длится, неделю-две в тишине обычно снижает тревогу. И так же, как после хорошего похода куда-нибудь вне цивилизации, помогает людям ценить немножко больше как-то все блага, которые им доступны. І пажадана без гаджетаў, без Так, а там вай-фаяў, без без інтэрнэтаў, без навін апошніх без асабліва. алкаголяў, калі гэта не кагор. Але тут, мне падаецца, трэба падкрэсліць, гэта маё меркаванне, што гэта не тое, як казалі нам там у Савецкім Саюзе, ці патрыархальныя, нібыта калі ты сумуеш, пайдзі папрацуй, бо так не працуе. Ну, то есть гэта не дапамагае, калі ты там у клінічнай дэпрэсіі ці нават стамілася, ці выгарала. Што працуе тут не тое, што ты прымусова з людзьмі побач, прымусова молішся ці прымусова працуеш, а працуе то, што у цябе есть сістэма. Ты устаеш у адзін і той же час, ты робіш нешта вось по гэтым распісанні. А ці, давай так, а ці можна гэта выбудаваць без манастыра у сябе дома? Думаю, да. Спасибо, что сказала. Мне еще раз хочется сказать, что да, людям, которые нуждаются правда, в помощи, которые там в депрессии, пожалуйста, обращайтесь к психологам. Да, есть даже много тоже телефонов экстренной помощи, которые не нужно так много денег, поэтому это важно, что это не является формой терапии. Но да, я думаю, что можно не в монастыре, просто сократив или уехав там, не знаю, в деревню к бабушке, если у кого-то есть. И так у меня много клиентов, на самом деле, на сессиях так и говорят. Нам мы бы хотели бросить все и съездить на недельку, покопать картошку или побыть с бабушкой. Да, там куда-нибудь, просто снизив количество скроллинга, каких дел, просто дать тот же отпуск дома в пределах с семьей, мне кажется, тоже будет играть хорошую роль. Вот. А ці вось якое ваше меркаванне, гэта ўжо такое пытанне для ўсіх. Ну, для мяне гэта, напрыклад, даволі цынічна, калі ты і гэта тычыцца не толькі манастырынга і манастыроў, а усіх духоўных практыкаў. Там нехта едзе ў Індыю, нехта шукае сябе ў будызме, ну, у іудаізме, усе шукаюць нейкую вось гэту ты на мяне духоўную падтрымку, і калі ты гэтым займаешься для сябе, для таго, каб развівацца, гэта адно. А калі ты робіш гэта для таго, всем привет, я вось зараз мне падаецца, так і я ў адбываецца. царкве, я малюся, у мяне пасха, а вось мае яйкі, а вось ось для мяне гэта ўжо частка таго, што людзі просто робяць на гэтых трыгерах, а гэта трыгер, барацьба д'ябла і Бога, пошукі сябе, духоўнае жыццё, гэта трыгер, і людзі на гэтым робяць сабе тиктоки, інстаграмы, і больш у гэтым нічога няма. Вось якое ваше меркаванне? Я понимаю тебя, и правда в этом есть парадокс. С одной стороны, люди ищут этой тишины, а с другой стороны, выходя, делают про это какой-то рилс, и как-то правда это триггерная тема. Много комментариев, я ехала, сейчас тоже смотрела, пишут, как классно, это интересно. А с другой стороны, я смотрела тоже интервью тех людей, которые работают в монастыре, они говорили, что если 1 из 100 людей вдруг что-то внутри так откликнется на эту тему и заинтересует немножко глубже, они бы и рады. Мне кажется, что да, настоятели монастырей, они понимают, что происходит, когда им про это рассказывают, и говорят, что мы бы рады, если кто-то один из этих людей, который приехал за трендом, вдруг заинтересуется, будет замечательно. Мне кажется, что да, так тренды начинаются, но, может быть, кого-то это Слушайте, тронет. а я глядзеў, гэта ўсё праваслаўныя царквы былі, манастыры, а у каталіцкія касцёлы, манастыры, нешта адбываецца там? Ці гэта пераважна? Извините, я немножко знаю про буддийские храмы, что тоже буддийские. Так, таксама. А насчет католических Ну не вось знаю. зараз я Мне гляджу. падаецца, яно можа быць паўсюль, бо пры каталіцкіх храмах ёсць такія там не абавязкова жыць, але там больш вось гэтай такой супольнасці. Каталіцкія храмы вельмі часта займаюцца асветай і, дарэчы, ў Беларусі зараз гэта частка такога жыцця, вольнага жыцця людзей, якія прыходзяць адзін да аднаго, а не да там веры, рэлігіі, яны прыходзяць падтрымаць адзін да аднаго, ну, разумеючы, што, мабыць, погляды ў іх супадаюць. Калі шчыра. Мне падаецца, што калі гэта стае асветай, тады, ну, вось гэта асвета, як ты сказала, гэта прадвіжэнне гэтага прыходу да сябе, да сваёй душы, гэта добра, але ж усё ж таксама, што гэта можа быць трыгерам для людзей, якія ўсё сваё жыццё пасвячаюць гэтаму. Ну, падаецца, тады будзе яшчэ тренд, у якім людзі будуць. Дарэчы, быў тренд у 20-м годзе, калі людзі адыходзілі ад веры. Таму ходзім мы заўсёды па колу. Людзі шукаюць Але адзін аднаго. гэта не пытанне веры. Гэта пытанне Тренду. Тренд. Дэтокса, Гэта тренда, не усе вера. гэтыя словы, якія Якое дачыненне да веры? Ці ёсць тут дзесьці частка веры? Я вам расскажу историю. Я была в августе в протестантской церкви в Шотландии. Моя сестра ходит туда, ходила, она жила в Шотландии несколько лет, она ходила каждое воскресенье в протестантскую церковь. Ее особо трогало, потому что там говорили о каких-то вещах, которые понятны всем, о любви, о добре и так далее. Там он нашу классную, она не, ну, религиозный человек, а там нашу классную, взрослых ребят, классную тусовку, говорит, что, слушайте, я подумываю, может быть, немножко про это побольше почитать и как-то, может быть, ну, примкнуть к этой вере. Это очень интересно. И ну, так немножко православная церковь, мне кажется, немножечко более закрыта, как говорила Катя, но вот ну, такая протестантская, буддийская церковь, мне кажется, говорят о каких-то вещах, которые всем нам в сердце знакомы, о любви, о поиске как-то, ну, себя, о добре. И мне они тоже отозвались, я так как-то хорошо провела это время, хотя не за трендом, абсолютно этого не знала. Натхненне. Так. Вось. Вось Я знайшоў гэтае слово натхненне. Гэта самы добры тренд, дарэчы. Каханне да жыцця, любоў да жыцця. Ужо другі эфір мы кажам пра тое, што павінны мы шукаць дабрыню і падтрымку. Ну дык што, ў манастыр, Кацярына? Вось. Манастыр? Дзякуй вялікі, дзякуй табе за гэтую размову. Гэта было сапраўды Любая жоначка моя. вельмі пяшчотна. А зараз Манастыр. ён ужо супакоіцца. З намі была псіхалагіня Кацярына Глынчак. Ну, І мы манастыр. разбіраліся, калі гэта скончыцца ўжо. Мы разбіраліся з тым, што манастырынг гэта модна і красиво. Працягвай, калі ласка, папрацуй уже. А зараз мне хочу сказаць, што вельмі падабаецца тренд на беларускую мову, і адным з трандсетараў ёсць Мікіта Мелказёраў. Сустракайце. Я Микита Мелкозеров, это Миша Ильин. Это новый сезон передачи «Мова нанова». Дзякуй, что вы с нами. И поехали. Я хочу цябе павіншаваць со старта з тым, што ў цябе выйшаў канцэрт. Ну так, 2 месяца таму. Да, 2 месяца таму, но у нас не было магчымасці гэта абмеркаваць. Наколькі ты сабой задаволены? О, 9 з 10. Патлумач, чаму? Ну, я агулам задаволены тым, што гэта ўжо адбылося, таму што ўсё ж такі тыя жарты, якія там я распавядаю, гэта такі бэст апошніх месяцаў, можа нават сказаць, году. І проста калі я іх там уже паліраваў апошні год, прыходзілася там ледзь не на кожным мерапрыемстве распавядаць гэтыя адны і тыя жарты, але я нарэшце вось з'явілася магчымасць вось выпусціць гэта і больш да гэтых жартаў не павяртацца, то бок уже выпусціць іх у вольнае сеціва, і хай яны уже самі там жывуць. Я набыў маці квіток, яна пашла на канцэрт Гудставр. Мяне вельмі забаўляе сам факт, што маці у пятніцу ўвечары пайшла на канцэрт гурта, які грае пэган метал, то бок на канцэрт паганцаў, язычнікаў. А ў нядзелю пайшла ў касцёл. Пасля канцэрту я ёй тэлефаную запытацца, як прайшло. Яна кажа: «Блин, мне вельмі спадабалася, было вельмі круто. У зале былі адныя беларусы. Там мы крычалі: "Жыве Беларусь", там луналі бел-чырвона-белыя сцягі, паміж намі была такая еднасць». Я кажу: «Добра, а музыка табе як?» Маці кажа: «Я не ведаю, я ў берушах была». Галоўнае, што табе спадабалася, ну, я так лічу. Патлумач, мне, ласка, што это за праца? Дзеля таго, каб выпусціць матэрыяла прыблізна там на 50 хвілін, гадзіну, як ты жыў да таго? Хадзіў на працу, якая прыносіць грошы і дазваляе жыць у Варшаве. Ну, гэта стандартная звычайная праца коміка тут, хадзіць на адкрытыя мікрафоны, то бок раз на тыдзень, два разы на тыдзень спрабаваць правяраць гэтыя жарты, паліраваць іх. Калі б ты ацэньваў з гэтага пункта гледзячы сябе, у якой ты зараз гумарыстычнай форме? Слухай, зараз у мяне, што тычыцца такога беларускамоўнага стендапа, у меня такі пэўны адпачынак. Ось я ўжо запісаў гэты матэрыял, зараз так пачынаю толькі вось напрацоўваць нейкія там новыя жарты по-беларуску. Ну, зараз я сканцэнтраваўся над польскімі жартамі, тому што я ўжо недзе год спрабую выступаць па-польску. Я вось вырашыў, што зараз вось, пакуль у меня есть такі адпачынак, перазагрузіцца ад беларускіх жартаў, вось я зараз падмацоўваю сябе ў польскіх жартах. «Мову нанова» з Мікітам Мелказёравым і Віктарам Шукіловічам глядзім на Белсаце у серады, а увесь спіс выданняў можна знайсці на YouTube канале Белсат Лайф. Што пішуць? Что пишут наши каментатары? І, дарэчы, хочу вам адзначыць, што сённяшні эфір зноў паспяховы. Чаму? Таму што Манастыр! прыкладна. А 10 гадзіне дня з пачаткам у нядзелю працоўнага дня, мажліва, у КДБ ён пачынаецца пазней, чым у нас, зноў Боты. Наляцелі боты Боты! ў чат. Толькі боты не простыя, а боты ўжо з закавырачкаю. Ведаеце, пад каго яны прыкідваюцца? Монахами? Не, сёння яны прыкідваюцца палякамі і прыходзяць в чат і на чысцюткай расійскай мове пішуць ад імя палякаў. І пішуць яны: «Слава Богу, что закрыли границу с Белоруссией». Вот так пишут. «Я поддерживаю поляков об том, чтобы построить кордон с Белоруссией». Мне кажется, ой, мне падаецца, што яны вось іншы эфір глядзяць нейкі. І апошняе, дазвольце, это файна, і далей перайдзем яшчэ да одной тэмы. «Поблагодарим за нашу безопасность от белорусского ига». Ой, добра. Добра. І што цяпер будзем яшчэ? Падзяка. Вельмі крутая падзяка. «Пользуясь случаем и вашей телепередачей, хочу падзякаваць нашему глубоко неуважаемому президенту, потому что дзякуючы яму у 20-м годзе я зразумеў, што не люблю сваю працу. Вось. І гэта стала там праца для мяне непрымальнай, і пасля 15-дзённага інфармацыйнага дэтоксу ў Жодзіна і кансультацыямі са шматлікімі кар'ернымі коучамі і представителями различных профессий я І сышоў з цябе працы. Вылікаем, і мяне вылікаем. І яго. Усім развітаначкі, бо трэба працягваць. Навіны сапраўдныя ідуць да вас. А мы развітаемся. Цёплага Да нам і вам пабачэння! верасня, бяспечнага жыцця на ўвесь год.